Добре. Усіх вітаю на своїй стрімі черговим. Так, ось я бачу, трансляція прийшла, собі подобайку вляпів. Тобто у мене геймпад не захотів підлучатися до комп'ютера. Учора, коли що, у нас вийшла обнова 1.50. І гэта акурат адбылася, калі мы стрымілі. Вось, што для мяне тут змянілася? Канешне ж, гэта налады графікі. Налады графікі, якія сёння у нас дазваляюць. Пабачце, чаму не хоча працаваць геймпад. Ага. Ось. Таму што была не гульна выбрана. Як бачыце, у нас галоўнае меню змянілася трошки, так? Вось, але кажуць, што таксама змяніліся і налады графікі, а менавіта рознага кшталту цені, рознага кшталту згладжвання, ну і так далей. А яшчэ у іх тут змянілася вельмі моцна Швейцарыя. Швейцарыя, якая сёння павінна выглядаць зусім інакш, асабліва гарата ў горы. Вось, і кажуць, што яны нават намалявалі Монблан. Зміни в роботі гри. Замовлення було скасовано без сплати штрафу, потрібно. Добре. У нас, коли що, не було ніяких задач. Ось, але. Ось, як бачите, навіть мапа, звичайна мапа змінилася. На жаль, тут не видать, де у мене віз гаража, де нема. Ось, і у нас тут з'явився новий город, коли що. 3S. В Угорщине у нас засталася хіба што такая сама, у Словаччине у нас яшчэ ёсць один город. Ну, гэта нас не хвалюе, калі што. Так, таму мы што? У нас галоўная мэта гэта адкрыць, калі што мы заязджалі учора ў Мажыкяй. І гэта непрыемна, што яно зараз у нас не адкрыта. І тут таксама. Седертелья. Гэта адбылося, таму што былі змены ў гэтых гарадах. Вось яно што. Ага. Ну, калі што. І тут Травамюнда у нас таксама. Ну, у нас нібы тут нема... Мы не адведалі гэтыя гарады, адзначана так. Але гэта не так. Гэта азначае толькі тое, што мы яшчэ не бачылі гэтых зменаў. Насамрэч, уся Европа, уся Брытанія у мяне ўжо была адкрытая, так, Літва таксама адкрытая, Латвія, Эстонія. Вось, цалкам была адкрыта. Мне засталося 2 гарады ў Фінляндыі і 2 гарады ў Расіі, якія маюць дачыненне да Балтыйскага кантыненту. Вось, што тычыцца бягучага, давайте мы зараз спраўдзім, на якім этапе мы знаходзімся у стыме. Так, стым. Открываем стым, идем у коллекции, наш Евротрак. И знойдем наш Балтик Турист, каб забачыць прогресс. Вояж 31-35. 4 гарады. То бок на серверах Steam у нас зарэгістравана, што мы гэтыя гарады адведалі. І нам патрэбна толькі адведваць гэтыя 4 гарады. Як я ўжо казаў, гэта ў Расіі 2. Вось гэты Выбарг і Сасновы Бор, так. А тут Ловіса у нас быў адкрыты. Калі не памыляюся, на Спорі і Олкі-Луота засталіся. Вось гэтыя 2. То бок, калі што, мы, канешне, адведаем зноў Балдыскі, Мажыкяй і гэтак далей. Вот, але асноўная мэта у нас гэта Порі, Олкі-Луота, Выбарг і Сасновы Бор. Я, шчыра кажучы, нават не думаў, што патрэбна будзе адкрываць расійскія гарады. Не ведаў, што яны адносяцца да Балтыйскага рэгіёну, але ўжо як ёсць. Зараз мы знаходзімся в Нідерландах, мы там пануліся ў Амстердаме, таму што у нас... Што? Я не хачу так рабіць, навошта мне гэта?
А як выйсці адсюль? Я ж тут. Зноў жа ж, гэта проста тое, што адбываецца. Прабачце, я не заўважыў, што у мяне адсюль адкрыта з тым. Такім чынам, што мы маем? Калі бачыце вось гэтую вось карцінку, гэта кажа аб тым, што у World of Trucks я яшчэ не разабраўся, што і да чаго, але там новая падзея, якая тычыцца Швайцарыі, то бок трэба 20 мільёнаў тонн грузаў адвезці ў Швайцарыю і ці з Швайцарыі вывезці. Гэта для таго зроблена, каб людзі пабачылі асноўныя змены, якія адбыліся ў гэтым абнаўленні. Што тычыцца мяне? Першае, я не разабраўся яшчэ з там на новую домашнюю экрану. Пропустим. Вось. Што тычыцца мяне? Я ўсё ж таки буду адкрываць дасягненні. Вось. Там недзе па-за стрымам я яшчэ буду разбірацца аб тым, як гуляць у гэту World of Trucks, што да гэтага трэба. Бо калі што, у мяне аккаунт быў созданы, але ўчора я спрабаваў зайсці, не зайшлося ўвечары. Вось. Таму мы забіваем на гэта перца, як кажуць, і наўпрост крочым па сваіх галоўных мэтах. Гэта у нас 4 гарады балтыйскія, якія я ўжо назваў. Так, Сасновы Бор, Выборг, Валдыскі і рынок Перавезень. Хіба што тут. Чакай. Вось. Короче кажучи, шукаем. Слухайте, ну выглядає, ну, конечно, не впечатляюще, так? Але і не горше, як було. Говно, тому що я сподіваюся, що тут в Амстердамі буде нормальова такі доставка, нормальова доставка у ті регіони, куди мені треба, а її тут нема. Що робити? І от тут навіть нема такого, як недзе там побач з металовими кропками нешта было. Париж. Полно неведомо что. А гэта что у нас? Цены. Это каштоўны груз. Это так. Хрупкі, а гэта хуткі трэба. Ну, хутенько выканаць трэба. Што, мы едзем у Польшу ў такім разе, бо яна неяк бліжэй і, магчыма, з Ольштана. Ось з Ольштана мы нешта там і знойдзем. Вельмі не хачу купляць гаражы ў тых месцах. Чакайце. У нас жа, памятаеце, было патрэбна яшчэ купіць гараж. Так, бо у нас 938 000 евро ёсць. Компания, персонал, гаражи, так. Вось яны гаражи, купля гаража. О, як тут змянілася ўсё. Тут насамрэч стало лепш, на мой погляд. Гэта дакладна так. Вось, цалкам у нас цэлая Польшча стала, вось, глядзіце. Тут, во Вроцлаве. Гэта ж купля. Тут не трэба так рабіць. Так, давайте зробім так, што мы купім у поры. Так. Укамплектуем зараз яго. Возьмем вот. Униз мотать, так. Так, не. 8, 16 чомусь. Нанять водія. Кіроўцу. Хай будзе я. Так. Да, что там тебе агенция нанять кіроўцу. Ярослав нейкі. Так, где поры? 8 пор.
Дык полкіло, то ці поры. Дзіўна, слухайце. То так, то гэтак. Няхай Карл будзе, я не супраць. Мне агулам і цалкам усё роўна, што гэта і як гэта будзе. Так, ну а калі гэта Фінляндыя, то што мы для Фінляндыі можам прапанаваць, а? Аўтасалоны, што ў нас па ўжываных цягачах ёсць? 127 бліжэйшыя, это 88, але стан... Не хачу. І што я нарабіў? Гаражы, вантажыўкі... Так, цягачы. Паслугі, ага. Ідзем у аўтасалон. Что тут у нас есть в Финляндии? Няхай отсюда. Ивека есть. Няхай на Ивека и катаются. 58. Дяку великий не треба. А что апроч Ивека у нас есть? Скания. Скания у нас каштуе от 118. Ну и добро. Скания хай будет. Карацей, у чым сэнс таго, што я купіў упора? Таму што мы зараз даедзем у Ольштын, і калі там ужо не будзе патрэбнага нам заказу, так, то мы наўпрост перамясцімся ў поры і спрабуем там знайти груз вельмі хутенькі на Олкілота, які там зусім радышкам з ім знаходзіцца, і перавезем. Такім чынам мы так, трэба яшчэ прычэпы купіць, так. Такім чынам мы адкрыем гэтыя два гарады. Адкрыем гэтыя два гарады і будзе магчымасць ўжо канцэнтравацца на расійскіх гарадах, дзе мы таксама зможам купіць гараж, таксама і зможам адкрыць. Магчыма, ўжо сёння мы атрымаем гэтага балтыйскага турыста дасягнення, і такім чынам больш не будзем турбавацца аб выкананні балтыйскіх гарадоў, толькі будзем адведваць. Так. Дзе наша кампанія, гаражы, так. Нічога не пропусціць. 16, 3 з 3, так, 3 прычэпа, і яшчэ няма ніякіх прыбыткаў. Таму што. Так, добра, мы там узялі, калі я не памыляюсь, ўжо сабе выконваць заданне. Так, дзе мы агулам знаходзімся ўжо не? Выезд прама ці злева? Злева павінен быць. Я не бачу тут. Сонце так свеціць. Вось тут выезд, так? Добра. Вось, таму што я ўжо забыўся, што хацеў сказаць. Такім чынам мы будзем адкрываць гарады. Ды і ўсё, паехалі. Зараз мы едзем да Ольштына, пакуль мы будзем ехаць, у нас яшчэ нешта падкопіцца з грашэй, каб магчыма было... Ай-яй-яй. Вось, каб магчыма было купіць наступны гараж, напрыклад, у той самай Расіі. Але ўжо не хацеў гэтага, но... Чаго не зробіш заради гульні. Вось, ну і так далей. Калі што, пішыце ў каментарах, як вам музыка, як вам стрым сам непасрэдна. Ось, спадзяюся, сёння мы будзем нармалёва так выконаць заданні. Калі што, мы паляцім у Ольштын. Немагчыма, каб мы справіліся за адзін дзень, бо далёка, статкова далёка. Але ўсё роўна зробім гэта хутенька, каб не губляць рэальнага часу. Вось. Скуль вас столькі? Зараз раніца. Так, ага. Сюды, Ольштын, за працу. Круці, слухайце, што здарылася тут зноў? Некія налады ў мяне змясціліся на конт. Ой, вось. Налады некія павінны... Не, налады не павінны былі збівацца.
у дачыненні да чуллівасці геймпаду. Do roboty. Не падаецца ці нешта неяк марудней. Насамрэч, бачу, толькі падаецца, што стырно крусіцца марудней, ніж было. Skręć w lewo. Добре, поехали. Поехали отсюда. W prawo. Skręć w prawo. До речі, сьогодні ось раніцей, коли тільки почав сьогоднішній день, гуляв танки, а рандом був просто адовий. Да ёб твою налево, ну. Ебланище. Только хотел сказать, что сегодня у танков так само было жопа боль. А тут гэтае говно 15 соткаў адразу адняло. Як так магчыма, сука? Няўжо так цяжка зрабіць нармалёвы ай-ай? Каб гэтыя NPC нармалёва ездзілі, блядь. Они вели себе як долбоёбы якесьці. Я уже полыхаю. Там так само было дерьмо некое. Бо поплечники так само вытворали, что захотели. Кидали фланги, вздыхали як мухи. Trzymaj się lewej strony. Ніякої підтримки не було. Skręć w lewo. Проти кажучи. Добре, хіба що ліпше помовчати в такому випадку, мені подається. Трошки так як і бентежиться. За гэтыя 15% пашкоджання, калі яшчэ якой-небудзь ёлупень не вылезе на трасу перадом гуляе. Канешне, калі чырвоны гэты гарыць, нічога не бачна з такім колерам. І ліхтары, ёб ваша налево, блядь. Чаму? Я ж нічога не выключаў. Схуяли он вот... А, ну после аварии. Только что. Так, добре, мы выехали ці не из Амстердама. Максима выехали. Сподіваюся, что так. Там можно ехать спокойно. О, блядь, натворили справа. Поглядите на то, як виглядає зараз кілометрів в годину. Він просто повзе куди-небудь. 117, 116 в годину. Выглядає воно, конечно, так себе. Так это тычится только кириллицы, то я угадаю, можливо и так. Они не тестовали на кирилличных шрифтах. Конечно, выглядало в этой трошки жудосно. Trzymaj się lewej strony, a następnie idź dalej prosto. Jedź prosto. О, глядите. Губляется литера чомусь. Да. Ну и, конечно, неприкметно зовсім. Воно там трошки бачно гэтым тонким шрифтом так выглядае, ніби гэта такая інфармацыя не патрэбная. Раней было лепш, все ж таки. Індыкацыя гэтая. Змены есть змены. Так.
А сонейка, як і було пригожим, так і засталося пригожим. Ось у гульні у нас раніца, калі што. Так, 5 гадзина раніцы. Пабачце, 6 гадзина раніцы, все будзе трошки не так, як я выказаўся. Ось. Сонейка устае. Мы лецім себе па шляху нашаму. Вот так, калі глядзіш на цягачы, якія абганяеш, то падаецца, што прыгажэйшае стала, падаецца. А па дрэвах я б так не сказаў. Наваколле яно такое засталося трошки драўлянае, вось трошки менш, калі што зігзагаў. Так, гэта дакладна ёсць. Згладжванне працуе, гэта я бачу. Але дрэвы, ну, дрэвы такія засталіся дурныя, як былі. Трошки лісця, хаця не. Нават лісце якосці намалявалі там. Не, автобус выглядае добра. Зараз абганялі, автобус добра выглядае. Выглядзе цистерна, гэта справа. Праважыце, калі ласка, ці можна праехаць паўз вас, а? Вы бы куды-небудзь, ці там управа, напрыклад. А, не жадаеце? Ой. Это я не то я хотел сделать. А где гэта? Дудок. Такие себе, слухайте. NPC. NPC, конечно. Ты мне не дашь проехать. Ну, конечно, не дашь. Будешь ехать, як тебе завгодно. А мне ты не дашь проехать уперед, потому что ты NPC. Потому что ты дурень. Якого написал, судишь по всему, такий самий дурень. Вот, добре. А, что для меня ще було вчора приємною новиною, коли я читав эту пресс-релиз опошнего дополнения 1.50. Это то, что, оказывается, яны, маю на увазе распрацоўшчыка, выкарыстоўваюць свой асобны групавік, то бок яны не карыстаюцца ніякімі бібліятэкамі стороннімі, так? Збочнымі, лепей так, збочнымі бібліятэкамі. А вось, каб рабіць гэтую гульню, яны напісалі свой і ўнеслі яго дапаўненне, якія сёння працуюць, асабліва вось уплываюць на стан графіцы. Ну, приемно, так слухайте. Адзінае толькі чаго дасюль не хапае, гэта тое, каб адмалёўка, якая ёсць тут у краявіду. Вось калі мы едзем, то вы ўбачыце ўпердзе, што з'яўляюцца дрэвы там і так далей, каб яно было лепш. Асабліва гэта і бачна, калі вось едзеш у Данію, Швецыю, да, вось праз гэтыя масты, якія там маюцца, там далёка-далёка відаць, але бераг павінен адмалёўвацца. А там ёсць такі этап, калі ты едзеш, там ні берага, нічога няма, і тут раптам хопа, з'яўляецца горад. Калі не памыляюся, цэлы Копенгаген у адзін момант проста з'яўляецца, нібы гэта чароўная палачка. Такая... Не, слухайце, я памыліўся, дрэвы выглядаюць лепей. Вось зараз мы набліжаемся да нейкага лесу такого. Trzymaj się prawej strony, Ну, a następnie skręć w prawo. дрэвы выглядаюць лепей. Гэта дакладна. Цені такія неблагія, але калі не памыляюся, цені таксама выглядалі добра, але не тут. Ой, прабачце, зноў звоняць, паслухайце музыку, а я па гутару.
Шибко едем, так. Не учора я тут пляваўся на тое, што мяне паслалі праз Оснабрюк, а ёсць аб'язная шаша. І мне не трэба тут цягнуцца 50 км на гадзіну. Jedź prosto. Ідзі ў сраку. 400 евро. Ага, впереди кольцо. Якраз кольцо треба. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. З'їхали. Треба буде у Вольштині заїхати, туди відремонтувати Przygotuj się do skrętu w prawo. свой тягач. Skręć w prawo. 15% пошкодження тільки від одного долбойоба, який вискочив під мою машину. Ой. Тут апошнім часам, калі што, я яшчэ задумваюся аб тым, як набыць гэтых сабе 1000 падпісчыкаў, бо ўжо, калі не памыляюся, 3-й тыдзень ідзе, так, больш-менш актыўнага стрымінгу. Ну і шчыра кажучы, вынік ніякі. Таму трэба нешта зрабіць. Трэба нешта будзе зрабіць з гэтым, магчыма, спадзяюся, што атрымаецца. Не, я ні ў якім разе не буду дапамогі прасіць у такіх рэсурсаў, якія там накрутку робяць, тут підписчикаў, там гледачоў, ці што там яшчэ, каментары, там і так далее, і так далее. Гэта трэба рабіць
трошки на іншых каналах. Стрымінг гэта не пра гэта. Вось. Але калі не памыляюся, то сам YouTube трохі дазваляе рабіць некую рэкламу каналу, так. Вось. І пытанне толькі ў тым, як ён гэта робіць, трэба паглядзець. Бо калі гэта купля часу, вось, калі ты праглядам, ты бачыш, не праглядам, вось YouTube праглядаеш, і цябе рэклама сыпецца. Так, там некаторы час трэба праглядзець гэту рэкламу. Дык вось, і мова ідзе менавіта пра такую рэкламу, ці пра нейкую іншую. Бо я спадзяюся, што пра іншую, бо стрымінг і такога кшталту рэклама, я не разумею, як яна мне дазволіць набыць гэтых падписчикаў. Вось, цалкам не разумею. Каб яна вось больш адрасная была, як Google Ads, вот калі вы разумееце, там можна было браць беларускамоўны контент, беларускамоўных карыстальнікаў ці украінамоўных карыстальнікаў, якіх можа зацікавіць мой падыход, так, галоўная мета гэтага стрыму, то ў такім разе гэта яшчэ не спрацавала. Але калі не памыляюся, вось я першы раз аглядаў Google Ads, і там, калі выбіраеш лакацыю, так, я магу выбраць тую самую Беларусь, Украіну, Польшчу, што гэтыя тры краіны мяне больш за ўсё цікавяць. Што тычыцца мовы, то, конечно, доступная толькі расійская і украінская, а ў беларускай увогуле няма. Гэта мяне не задавальняе, бо падалося, што злева едзе мент. Бо менавіта беларускамоўны людзі мяне цікавіць. Так, гэта дзіўна, бо на самім Ютубе і ў Гугле ўжо даўным-даўно маецца беларускамоўны інтэрфейс. Гэтым усім карыстаюся, я не ведаю, ўжо можа гадоў 10, а можа і болей. Вось. І чаму няма беларускай мовы у наладах Google Ads, гэта трошки здзіўляе. Хаця кажа, што ўсё ёсць як ёсць. Вот так, у нас 800 километров амаль што. І стомленасць уже як на карціну гэта дакладна, але тут палова скоро будзе. Вось, і такім чынам слухайце, салон аўтамабіля я нават не заўважыў адразу. Вось мы едзем зараз па сонцу, паглядзіце на руль, як ён выглядае шыкоўна. Вау, тэкстуркі падцягнулі, адлюстраванне ў зеркале таксама я там сабе выставляў на ультра, гэта ўсё. Блага, што добра, што кампутер это ўсё цягне, трошки фрызіць, але я не разумею чаму. Можа гэта і не звязана наладамі графікі, але можа і так, з малёўкай. Паглядзіце на шкло. О, шкло якое стало добрае. Я маю на увазе вось тут збоку, каля гэтых шумапаглынальных панеляў. Прикольно, что тут дадаць. Реально стало лепшае. Ну вось, і бачыце, там на гарызонце дрэвы. Ой-ой-ой, чакай. Ага. Гэтыя дрэвы, яны так хоба з'явіліся. Хлопец, ты не дзіўна ездзіш тут, глядзі. Ты сунешся, ідзе ледзь. Вось, карацей, трэба будзе пакурыць гэтую тэму. Трэба будзе пакурыць, як гэта будзе прадвігацца, калі гэта будзе рэклама, там некаторы ролик трэба зняць будзе, то не ведаю, шчыра кажучы, не ведаю. Яно варта будзе гэтага, трэба яшчэ некалькі ютубераў, якія гэта даследаванне рабілі, каб выніках працы паглядзець з гэтай рэкламы праз Google, праз YouTube. Вот, і калі што, то паспрабаваць усё ж такі можна, якіх там, не ведаю, $50. Закінуць і паглядзець на вынік, ці гэта нешта дасць. Спадзяюся, што дасць. Бо нешта, вось, кажу зноўку, 3 тыдня ўжо прайшло,
гэта трэці тыдзень, калі не памыляюся, то гледачоў цалкам не расце. То бок не заходзяць, не глядзяць ці не бачаць. А асабіста ў мяне, напрыклад, праблема заўсёды, колькі б я не запускаў стрым, так, я маю такі аккаунт, які выкарыстоўваецца акурат такі для тэставання, ну, контенту, так? То бок я пачынаю стрым, открываю на ім 4100, ай, паскуда, ззаду прыехаў. Давай, апрані. Вось, і я запускаю стрым, і у мяне на галоўнай старонцы, калі я открываю свой канал, няма стрыма, то бок я подпісаны на свой сам канал з іншага каналу, бо, ну, отак, менавіта я лічу, што трэба тэставаць. Я обновляю сторонку, я лайкаю весь контент з гэтага аккаунту, то бок я даю ведаць Ютубу, што гэты контент мяне цікавіць. Так, я гляжу калі-нікалі там, калі перарывіста, калі выключаю просто на фоне свой же стрим. Ён мне... Што гэта такое? Добра, дзе? Вось, то бок ён мне ўвогуле не перашкаджае выконваць мае абавязкі працоўныя, і таму просто на фоне там працуе, прагляд ёсць, лайк ёсць, вось, час, які вытрачаны на гэтае відэа, таксама ёсць. І тым не меней, на галоўнай старонцы, калі я пачынаю стрыміць, не з'яўляецца мой стрым. Вось я запускаю новы стрым, як, напрыклад, сёння ці ўчора. Вось, адкрываю галоўную старонку Ютуба з-пад канала, які я выкарыстоўваю для тэставых мэтаў, і няма гэтага стрыма. Мне трэба адшукаць з левай, у левай частцы экрану, што я менавіта іду на гэты канал Дзед Максім. Вось, і ўжо там, у наладах, я бачу, што ён у версіі пачынаецца гэты стрым, ўжо адтуль я яго выбіраю, і гэтак далей. А што гэта азначае? Гэта азначае нават, калі ў мяне будзе там гледачоў, напрыклад, ці падпісантаў, любі так казаць, падпісантаў каля 100, вось гэтыя 100 падпісантаў, іх на галоўнай старонцы нават не адлюструецца тое, што я пачаў стрыміць. Гэта, ну, такое сабе. Затое мне ў ленту гэты на хоум-скрин лезе такое гамно, якое ўвогуле ніколі не лайкаў, не глядзеў, і, ну, брыдка такое нават адкрываць, клікаць на яго. Кулі яно там з'яўляецца, і я не разумею. Ну, краце кажучы, вось такія вось думкі ў паветра. Спадзяюся, што з гэтага нешта атрымаецца. Магчыма, яшчэ, як я ўжо казаў, трэба будзе ўсё ж такі зняць відэа асобнае, як я згадваў у чацвер ці ў пятніцу мінула. Вось, робіць кінагляд нейкі. Але, слухайце, ну, магчыма, я зраблю такой ролик. Я ўжо інтра зрабіў, калі што усе там на выходных страціў трошки часу. А інтра я накідаў. Вось, яно спадабалася дзеткам, там, мае, жонцы маёй. Вось, і можна будзе з ім нешта рабіць. Усё ж такі сам ролик зняць я трошки сумняюся, таму што першаснае гэта, канешне, адсутнасць падпісчыкаў. Другаснае гэта тое, калі я зніму гэты ролик, людзі могуць клюнуць на яго, так, бо ён там прыкінуў і так далей, пра навінкі таго шчэрвеня. Вось, але асноўнае там маё мэтанне такога кшталту контента, менавіта гутарка на стрымах. То бок проста набыць твою аўдыторыю, якой будзе цікава ў асноўным размаўляць, карыстацца роднай мовай, ці, як я скажуся, украінцы будуць разумець беларускую мову і проста знойдуць сабе аднадумцы, з якім можна цёпла і весела пагутарыць штодзень. Вось, і гэтае кіно, яно такое, ведаеце, не тое, каб другаснае, нават трэцяснае. Такое, ну вот ёсць яно. Вось ты не глядзеў стрым, не заходзіў у раніцы ці ў дзень, калі я стрымлю, так, а вось увечары адкрыў ютубчык сабе, ты паглядзеў, што там за навінкі ёсць, будуць у будучыні, ці, напрыклад, я планую такую рубрику і бачыш у людзей, якія займаюцца вось гэтакай ці штосьці падобнае.
рубрика, которая будзе мець нешта агульнае з назвай «Варта паглядзець». Так? То бок тыя фільмы, які я лічу вельмі годнаснымі, вось і раю ўсім паглядзець хаця б адзін раз, каб мець добры вечар, так? Нейкі, каб правесці яго з сям'ёй, ці, ну, залежыць ад таго, які там фільм будзе. Ці з жонкай проста, ці з дзецьмі, ці самому. Вось, трошкі пагутарыць аб гісторыі гэтага кіно. Вось, і такім чынам заахвоціць гледача паглядзець яго, калі гэта будзе для яго магчыма, конечно, і будзе час. Trzymaj się Вот. prawej strony, a następnie Тому zjedź w prawo. едзем направо, пробачте. Ага. Так, Zjedź w prawo. ну, спрабуем. Пажарнікі, слухайце, я спадзяюся, што там і пажар, то... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не. І ён тут так стаў, што не. Так. А з лівого боку? Яшчэ 3% страцілі. Паскудства. Апа. Це аж сюди треба буде їхати. Аж сюди треба буде їхати. Znajdziemy inną trasę. А ні, ён нейкую об'їзную дорогу знайшов там. Правда. Ось. Ну, паглядзім. Карацей кажучы, я не ведаю яшчэ, што тут і как. Бо гэта я яшчэ трошкі вывучаю. Вот. Тым не менш, калі хто глядзіць гэтую запіси, то мяне гэта не крыўдзіць ніякім чынам, так? Бо галоўная мэта, все ж таки основная мэта, дасягнуць таго, каб прастора інфармацыйная, якая маецца на YouTube, была напоўнена не толькі украінамоўным контентам, але таксама маім родным беларускамоўным контентам, і каб гульцы ці аматары нейкія іншыя шукалі той самы стрэль на World of Tanks ці Eurotrack Simulator, як зараз, а яшчэ наперадзе ў ім будуць Microsoft Flight Simulator і так далей, усе гэтыя гульні, каб яно было на роднай мове. Калі на яго шукаць, яны его знойдуць. То бок, не памятаю, ці на першым, ці на другім стрымы, вось асноўная, так скажам, чалавечая мета, то бок, на што я увогуле вырашыў на гэта неяк пайсці, гэта насыціць інфармацыйную прастору сваім контентам. Ну, маецца на ўвазе не сваім максімальным контентам, так, а беларускамоўным контентам. Каб у людзей было з чаго выбіраць. Нашых людзей, так, тых, хто супраць вайны, тых, якіх я называю вольнымі беларусамі, тых, якія сапраўды з'яўляюцца маімі пабрацімамі. Вось, з тымі, з якімі мы на адной хвалі. І не баімся абмяркоўваць усе гэтыя тэмы, якія маюцца ў нас сёння ў свеце. Вось, і вусатага Чыкчырыка, Лукашэнкі, і, прабачце, ёлупня Пуціна, так, там не ёлупень, трошкі іншае павінна быць слова. Вось, але ўжо як ёсць. Ну і гэтак далей. То бок, каб не было ніякіх абмежаванняў, каб не было гэтага мы ў непалітыцы і гэтак далей, мы ўжо стаміліся ад вайны, да ідзіце ў сраку, вось такія людзі насамрэч.
сапраўды ідзіце ў сраку, вы згубілі нават увесь не толькі свой чалавечы твар, вы згубілі чалавечасць у такім разе. Калі вось так вы мовіце, калі вы штодня не спраўджваеце навіны нейкія новыя, што там адбываецца ва ўкраіне ці ў свеце, тычна Украіны ці Беларусі і гэтак далей. Бо вы здрадзілі не толькі сваёй чалавечасці, вы цалкам здрадзілі нацыі сваёй, ці украінскай, ці беларускай. Гэта ўжо другаснае. Нельга так гаварыць, бо палітыка — гэта частка жыцця. Палітыка ў перакладзе ўсё ж такі з'яўляецца грамадскім жыццём. Калі вы не грамадзянін, то вы нават і губляеце сваю частку чалавечасці. Таму што менавіта чалавечыя каштоўнасці зыходзяць з таго, што вы будуеце грамадства нейкае. В гэтых грамадстве існуе некаторыя правілы, якія павінны выконваць усе. За гэтыя правіла выходзілі спачатку беларусы, выйшлі украінцы, канешне ж, так, у гэтай рудай аранжавай рэвалюцыі, так і называецца, супраць Януковіча. Яны не пагадзіліся з гвалтам, які ён распачаў. Беларусы не пагадзіліся з гвалтам сваіх галасоў, а потым не пагадзіліся з гвалтам сваіх людзей. Пабрацімаў, уся краіна ўстала. Уся краіна была супраць. 70% чалавекаў. Гэта што найменей 3 мільёны чалавек. Вось уявіце сабе. Гэта я беру за выкрэсліваннем дзяцей, пенсіянераў, якія там, магчыма, якім-небудзь чынам за Лукашэнку былі і гэтак далей. 70% беларусаў, якія маюць права голаса, супраць былі і выступілі супраць. Агромністая частка беларусаў. Вось, калі хто глядзіць з Украіны, вы уявіце сабе, у вас у Украіне жыве 40 мільёнаў чалавек. Я не ведаю насамрэч лічб, колькі выйшла ў часы аранжавай рэвалюцыі у вас. Я ведаю лічбы Беларусі. Так, у 2020 годзе супраць Лукашэнкі выйшла больш за 700 000 чалавек на вуліцу. Хаця б один раз. Вось яны жылі сабе добра і ціха, нібы задаволеныя усім. Але калі пабачылі, што ёсць такія самыя незадаволеныя людзі, як яны самі, яны выйшлі хаця б один раз на вуліцу. І такіх было больш за 700 000. Гэта 10% чалавек з усёй колькасці беларусаў, якія знаходзіліся на свой момант на тэрыторыі самой Беларусі. Уявіце, што у вас ва ўкраіне выйшла на вуліцы 4 мільёны чалавек. Вось такую лічбу хто-небудзь можа мне паказаць? Вот так гэта было. А уявіце сабе Расею, дзе жыве там 140 мільёнаў. Гэта азначае, што 14 мільёнаў расіянаў павінны з'явіцца на вуліцах. Я сабе уяўляю, калі такое адбудзецца, што будзе з той жа Шульман, Кацан, Ходорковскім і гэтак далей. Што гэта будзе? Гэта ўся Масква павінна выйсці на вуліцу. Уся. Цалкам ніводнага чалавека дома не павінна застацца. Такое немагчыма. Вот на мой погляд, у Расіі гэта немагчыма. Ва ўкраіне я веру ў тое, што гэта магчыма. Калі вось вайна скончыцца, калі людзі зноў набяруць моц, нармальную чалавечую моц і перастануць мысліць у ваенным часе. Гэта адбудзецца, таму што сёння, акурат такі сёння, куецца годнасць ва ўкраіне, ва ўкраінцах. А таксама яна куецца да цяе пары ў беларусах. І беларусы, калі што, могуць выйсці нават не 700 000 у хуткім часе. Яны выйдуць мільёнам на вуліцы. Я ў гэтым не сумнеюся, бо я ведаю беларусаў. Я не ведаю ніводнага чалавека, ніводнага беларуса, які б у часы пратэсту быў супраць, і ён сёння стаў за. Не існуе такого чалавека, ніводнага беларуса такого не існуе. Калі ён у пратэсты быў, як бы мовіць, з-пад коўдры, ведаеце, так выглядаць, там што-небудзь казаць, акуратненька, што нельга тое рабіць, нельга сёе рабіць, нельга тое казаць, нельга сёе казаць, то ён і сёння сядзіць у якому задніку срацца. Вось нічога не змянілася, толькі яму сёння стала цяжэй, бо яго прыціскаюць, бо яму не даплачваюць і гэтак далей. Яму няма што купіць у краме, таму што ўсе заходнія тавары вывезлі, і ён там пачынае шукаць праз 10-е рукі, вось з нацэнкай у 3 даражэй, чым раней.
Вон нават 2 дні таму я паглядзеў, забачыў, прабачце, заўважыў у інстаграме, калі не памыляюся, у зеркала зрабіла, якая мерзотная назва зеркала замест люстра, люстэрка. Дык вось, яны параўналі чэк, так, ці парагон па-польску, з крамы, які са спісам прадуктаў, якія набылі ў 15 годзе, яны параўналі з сённяшнім, і твары ўсе з гэтага спісу выраслі ад 2 до 3 разоў у кошце. То бок інфляцыя за апошнія 9 гадоў склала 300%, ад 200% до 300%. Разумееце? А ўсё гэта вынік таго, што страной кіруе узурпатар, таму што яе заняў Лукашенко, яго не бянтэжыць, яго нават не цікавіць нішто людское. Яго цікавіць толькі сваё. Ён толькі за сваю ўладу гэта робіць, больш ні для чого. Карацей, паўтарымся яшчэ тое самае, што я пішу пад кожным апісаннем. Калі вы па-за палітыкай, вы дурань. І ўсё, што павінны ведаць. А калі вам цікава чаму, то заходзьце на стрым, і я вам усё гэта абгрунтую. Так, што ў нас тут? Мы амаль стаміліся, калі што, я не пра сябе, я пра персанажа гульнявога. Ой-ой-ой, рызыкую. Нехта едзе. Так. Что белое впереди. Ага. Это попутчик. В нашей полосе едет. Ой, таким чином. Мы амаль стаміліся, у нас там хіба што 5-10% стаміны засталося. І мы павінны даехаць 300 кіламетраў. Не, калі б я ляцеў па шашы, так, то можліва я б шашы даехаў. З хуткасцю 120, там, якой было б. Трэба зараз паглядзець увогуле на мапу, колькі у нас тут засталося. Тут па такіх дарогах мы едзем, які не дазваляюць ляцець, але вось наперадзе ёсць паліўная станцыя. Мы на яе хіба што і зупынімся і адпачнем трошкі. Магчыма. Калі у нас яшчэ не будзе чырвоная, то будзе мецца сэнс, каб прадоўжваць наш шлях і, так бы мовіць, паспрабаваць усё ж такі паспець. Паспець да Ольштына за адзін дзень зрабіць немагчымае. Так, тут нам налево. А дзе мы ўвогуле? У Познані? Не ў Познані, мы ж далеко да Познані. Гэта так, у некаторых селянскіх мясцінах мы ездзім. На аккаунте 400 000. Ну, мы ўжо пазяхаем. Не, мы ўжо не праедзем за адзін дзень, гэта дакладна. Мы даедзем толькі да той паліўнай станцыі, вось, акурат. Гэты раз адпачнем. Ну, не гэты раз, но в сэнсе таго, што вось менавіта на гэтай кропцы машынка мы адпачнем. Калі што, вяртаючыся да прамоушена гэтага каналу, толькі чырвоны, не. Паспеў. Курва, паспеў. Вось, да прамоушена каналу гэтага звяртацца, я разумею таксама, што нязручна глядзець стрымы ў раніцы ці ў дзень. Так? Бо, нават я такой патрэбы асаблівай не меў да той пары, пакуль я не пазнаёміўся з каналам Шокерікс, так, ён украінскамоўны, і гэты контент робіцца в катанке. Вось, ён акурат такі вядзе стрымы раніцы, так, да абеду, і увечара. То бок 2 стрымы па танках, раніцы і увечара. Для мяне гэта мажліва, безумоўна,
безумоўна, гэта мажліва, але я б хацеў, але трошки нязручна. Вось на сённяшні дзень пасля 14 гадзін і да самай ночы я люблю гэты час страчваць на сваю сям'ю, так? Сваіх дзяцей, то бок у меня есть малодшы, з кім праводзіць час, потым той жа жонка пагуляць хочацца ўвечары, дзень і так далей, і так далей. Дык гэта да чаго? Гэта да таго, што я пакуль не атрымліваў ніякага прыбытку ад гэтага каналу, а вельмі хочацца, каб ён быў. І калі будзе хаця б там $200 на месяц, $100-200, так, то у гэты самы час, канешне ж, я буду рабіць менавіта як Шокерекс і цалкам перайсці на вечернія стрымы, бо гэта будзе працоўны час, ну, перайсці на такога кшталту генерацыю контента увечары. Бок для гэтага трэба, каб яно, гэтая дзейнасць прыносіла доход размерны з асноўным доходам, які маецца ў мяне на працы. Вось. І калі гэта будзе, нават блізка, то я адразу гэта зменю. Адразу будуць прамыя трансляцыі, якія будуць ісці ўвечары, якія будуць, магчыма, ісці з вечара да ночы, там, ну і так далей. Так я будзе больш выгодная аўдыторыя, якая будзе ў мяне на канале. Так. Заправляемся і адпачываем. Вось, такім чынам, план у мяне які? Па датах, так, калі мовіць. Гэта. Всё? Ага. Ну, выключу гэта паведамленне. Бак напоўны, добра. Ідзем на паркоўку і адпачываем. План такі, каб знайсці гэту аўдыторыю, я вельмі спадзяюся на тое, каб гэта 1000 подписчикаў, да якой я намагаюся дайсці, мне хапіла. Мне хапіла, каб атрымаць нейкі прыбытак. Вось гэта мінімальны, які мне даецца, я змагу знайсці гэтыя $200, так? Ось, але лепей, каб гэта было 2000, напрыклад. Калі гэта будзе магчыма, то перайдзем тады у плоскасць менавіта такога ўзаемадзеяння, калі гэта будзе асноўным для мяне доходам, асноўнай прафесіяй, і я змагу рабіць больш якасны і больш патрабавальны контент, калі гэта будзе, конечно, цікава. Вось, таму, паўтаруся, 1000 подписчикаў яны неяк хоць неяк пакажуць, што магчыма, на якія лічбы можна разлічваць, і суадносна з гэтым, на што можна разлічваць аўдыторыі, каб я мог гэта рэалізаваць. Вось так, няхай будзе. Спадзяюся, выказаўся зразумела. Ось, і... Skręć w lewo. Вау, на вуліцы, на дарозе, з'явіліся лужыны. Бачыце, вось адлюстраванне адбіткі фанароў вулічных. Яны, конечно, зроблены так сабе. Хіба што рухавік не дазваляе гэтага робіць нармалёва, але ўсё роўна прыемна бачыць, што у гэтым таксама гульня развіваецца. Кепска, конечно, што ідзе дождь. Вось, але ўжо як ёсць. Паціху, патроху даедзем. 90, правда, еду замест 70, но тым не менш, пакуль машыны трымаюцца за дарогу, гэта можна рабіць. Дарога тут з плаўнымі паваротамі, рэзкімі, таму все добра. Так, ну, спадзяюся, мои планы кого-нибудь, конечно, заохотят. Ой.
Вось, спадзяюся, што аўдыторыя патроху, але будзе расці. Пытанне толькі ў тым, як гэта зрабіць у бягучых умовах. Бо часам мне падаецца, канешне, што я абраў такую нішу, ведаеце, вельмі вузенькую, таму што, па-першае, на беларускай мове размаўляю толькі 20% беларусаў штодзённа, так? А па-другое, непасрэдна разумеюць беларускую мову як родную, ну, каля там, калі не памыляюся, 70% беларусаў. Так, то бок, ну, я не ўпэўнены нават, што з гэтых 70% будзе палова хацець шукаць беларускамоўны контент. Мажліва, але не, я не ўпэўнены ў гэтым. Ось, вельмі хацелася б, каб гэтыя 1000 падписчикаў яна неяк праявіла сябе і паказала, ці так гэта ці не, што там увогуле ў лічбах адбываецца, бо мой круг знаёмых гэта адное. Ён сапраўды, ну, цікавіцца гэтым контентам, то бок можна казаць, што ўсе мае знаёмыя, на 100%, тыя, хто шукаюць ці карыстаюцца з беларускім контенту. Але калі ты зірнеш цалкам на ўсю статыстыку, гэта, як я ўжо казаў, амаль што 20%. Ды паглядзіце на гэта, вось, калі ўзяць 20% беларусаў, гэта, ну, 16 тысяч ці 160 тысяч. Калі не памыляюся, гэта 16 тысяч чалавек. Так, груба. 16 тысяч чалавек. З іх, давайте зразу адкінем палову. Гэта тыя, хто будуць цікавіцца увогуле якой-небудзь праяў беларускамоўнага контенту, то бок 8 тысяч уже. З гэтых 8 тысяч трэба ўзяць толькі тых, хто гуляе ў гульні, так? Каму цікава паглядзець на тыя самыя танкі, на тыя самыя Еўратрак-сімулятары і гэтак далей. Ну, то бок бачыце, што лічба гэтая, яна скарачаецца, ну, кратна. То бок знайсці сабе 1000 падписчикаў у такіх умовах, ну, гэта звыш задача. Гэта... Я не веру, што гэта будзе магчыма. Ну, я вельмі спадзяюся на тое, што украінцы, якія разумеюць, што дождь ідзе ці не. Хіба што ідзе. Вось. Што украінцы, якія разумеюць, што беларускамоўны контент трэба распаўсюджваць, беларускамоўны контент ён таксама важны, як і украінамоўны контент, то бок спадзяюся на іх падтрымку, вось гэтых людзей. Іх немного, но значна больш, чым саміх беларусаў. Гэта дакладна. І да ўсяго гэтага я ж зноўку дадам, як і мноства разоў раней, то калі я шукаю беларускамоўны контент, я часта вельмі знаходжу украінамоўны контент. І там ні ў якім разе не існуе ніякіх перашкод, каб зразумець усё. Таму я спадзяюся, што гэта самае датычыцца і беларускамоўнага контенту для украінцаў. То бок яны таксама не чуюць ніякіх перашкодаў у паразуменні, у адценнях і гэтак далей. То бок усё зразумела, усё понятна, так? Ці як гэта яшчэ выказацца, не ведаю. Ну, то бок, можа некаторыя словы трохі там, але я не выкарыстоўваю гэтых словаў, калі што, так? У мяне вельмі сціплы такі слоўнік на беларускай мове. Я, калі што, я не лінгвіст. Я звычайны чалавек. Я звычайны чалавек, так, калісьці быў праграмістам, сёння я праектны менеджер, і у працы сваёй я не выкарыстоўваю беларускую, я выкарыстоўваю расейскую, нават у сям'і не выкарыстоўваю беларускую, таму што ў мяне жонка расійскамоўная. Здзіўляюся сам, бо яна напалову украінка, другая палова гэта расійска-польская кроў. І, ну, я ніколі не любіла Беларусь. Вось, ну, шчыра кажу, як ёсць. Вось, яна беларускай мовай не карыстаецца, яна путаецца нават у простых словах. І яна лічыла ўсё сваё жыццё, калі навучалася ў школе, што ёй не патрэбная гэтая мова. Ну, яна не адчувала сябе беларускай, хаця мае, канешне ж, гэты сіні пашпарт. Вось, яна лічыць сябе беларускай. Але, вось ёсць такая рыса. Ты нічога не зробіш з гэтым, чакаць. Ледзь не вынесла гэта. Ой, мы ўжо і так пашкодзілі груз на 18%, так, 15 нас падрэзаў на пазашляховік на дарозе.
адразу ў лоб уехаў, паскуда такая. Сустрэчнага напрамку, калі хто не ведае. Просто на скрыжаванні паехалі ўперад, а яму трэба было ўлева. І ён нам папярок дарозе ўстаў, мы яго бум. Вось і там мы згубілі 15%, чакай, захутка. Захутка мы едзем. Дождь так нельга рабіць. А 3% мы яшчэ страцілі, калі сутыкнуліся з пажарнай машынай. Яна там стаяла на дарозе, я палічыў, што можна праціснуцца паўз яе і праехаць далей. Як нам паказваў навігатар, але гэтага не адбылося, там карміліся і згубілі 3%. Вось, такім чынам, як вы разумееце, мой слоўнік вельмі просты, ён вельмі, такі пабытовы. Як яшчэ сказаць, я не карыстаюся ніякімі там слогам, які выкарыстоўваюць пісьменнікі. Так, калі што, у мяне цалкам уся літаратура, якую ўсё жыццё карыстаюся на беларускай. Я не купляю расейскай, бо гэта моя пазіцыя супрацьрасейская, яна цягнецца яшчэ з 2000 года. Я ўжо не памятаю, гэта было вельмі давно. Я об гэтым расказваю на першым стриме, калі гэта адбылося. Вось, таму я не падтрымліваю ніяк ні сваімі дзеяннямі, ні сёння, ні ўчора, увогуле ніколі, каб падтрымліваць расейскамоўны контент. Вось, і тым не менш, слоўнік мой малы, я лічу. Вось, я не заўсёды, вось, апошні, вось у гэтым годзе, ай-яй-яй, трошки было страшно. У гэтым годзе, напрыклад, я прачытаў толькі одну кнігу, так, на сваёй роднай мове. Дарэчы, я і на расійскай мове не прачытаў ніводнай. За апошнія, калі не памыляюся, гадоў 20 свайго жыцця я не прачытаў ніводнай расійскамоўнай кнігі, уявіць сабе. Вось гэта дасягненне. Карацей, аб чым гэта? Гэта аб тым, што увесь мой слоўнік, ён просты, таму што ён бярэцца з якіх крыніц. Па-першае, гэта мае продкі, так, з которымі я карыстаўся не беларускай мовай, але заўсёды слухаў, бо яна бабуля, яна заўсёды размаўляла. Увогуле вёска у нас была беларускамоўная, бо мы далёка ад расійскай граніцы жылі, і захад Беларусі. Вось, вельмі добры, вельмі пяшчотны такі край. Вось. Чакайце. Прыехалі. Всё, не трэба нам гэтага. Так, показываю вынік. Мы згубілі 7000 евро ўсяго. Я лічу, што больш згубім. Карацей, вось. І менавіта адтуль з'явілася мая любоў да гэтай мовы, да сваёй краіны. Бо я вырас на беразе Нёмана, я ведаю, што такое Беларусь сапраўдная. Я ведаю, што такое, у чым адрозніваецца беларус, які вырас у Беларусі, ад беларуса, які лічыць толькі сабе беларусам і увогуле нічога не ведае ні пра гісторыю, ні пра паходжанне сваё. Бо ў савецкія часы гэта было вельмі модна, што ты тыпу савецкі чалавек, а не беларус. Ось, ну і гэтак далей. Я вырас у нацыянальным свядомым асяроддзі, і гэта вельмі моцна паўплывала на мяне цалкам. Ужо ў дзяцінстве. Нават з самага пачатку сваіх адносінаў я з гэтым мірам адносін. Я ўжо ведаў, што Расія прадстаўляе пагрозу. Гэта было бачна, гэта было відавочна, бо калі ты размаўляеш з беларусамі, 18%, колькі? 14 000. Ой-ой-ой. Слухайте, а як тут змяніць вось гэта? А вось так. Рамантаваць, замяніць 5000. І у нас мінус 3. Вось так, мне больш падабаецца. Карацей, я вельмі спадзяюся на тое, што
я знайду тут. Ви на гэтым канале аднадумцаў, іх будзе не менш за 1000. Вось так. Давайте вось так. Меркаваць ад гэтым. Вось. Што, дождж яшчэ ідзе? Падаецца, што так. Так, дождж яшчэ ідзе. Перавозкі. Чакай, зараз мы адкрыем наш горад Ольштин. Як я вам казаў, мы зараз будзем шукаць у Фінляндыю. У Фінляндыю ці у Расію. Оденсе, Шауляй, не, гэта ўсё не цікава. Лодзь, а што за Віден? Што такое Віден? Аўстрыя? А, не, гэта Чэхія. Вось, Брно. Не. Аўстрыя, Відень. Першы раз чую такі горад. Сапраўды. Ну што, няма чаго рабіць. Шчыра кажучы, няма чаго рабіць, таму мы проста тэлепартуемся. Тэлепартуемся у наш гараж, які знаходзіцца у Фінляндыі. І адтуль вот так. Вось так. І адтуль мы ўжо пачнем нашу вандроўку. Добра. Вось у нас ёсць. Адведалі горад. Пабачце, зараз мы акурат, каб не адкладаць гэтае пытанне, мы гэта зменім. Агульны падлік. Гэта нас прыме. Так, у нас засталося 3 гарады. Добра. Пацвердзілі. Вось, такім чынам мы знаходзімся ў гэтым горадзе, і у нас, калі не памыляюся, тут ёсць пытальнікі. Так, у нас як найменей адзін пытальнік, і ўсё. Фотозон няма. Тэмпере на Анталіі. Вось тут пытальнік ёсць. Гельсінкі. Такая, а вось. Кіловатта. Вось тут мы яшчэ заведаем. Тут ехать, господи, зусім нішто. Так. І кіловатта. Карацей, паехалі паглядзім на гэтую фотокропку. Якая у нас тут ёсць, якая доступна. Чакай. Ще не выкрутил. Так, добре, і поворачуємо направо. Слухайте, яка добра місціна, як пригадує Білорусь. Ось гэтая вось. Акурат, паглядзіце, я не ведаю, што там на Украіне, але вось сапраўды тое самае, што і у Беларусі. А адсюль мы едзем уже тады у гэтае мястэчка, якое называецца Олкілуота. Просто без грузу. Ось сюды. Бо толькі так мы тут заедзем, бо я ўпэўнены, што тут не будзе ніякага грузу, які патрэбна будзе адвезці. На такой недалёкой одлеглости. Ось, там сколько тут? 55 километров, ложит. Это 5 хвилинов максимум, может 3 нават. Ось, и таким чином мы откроем уже 2 города. И сегодня откроем 2 города, и у нас останется только Россия с этим Выборгом и с Новым Бором. Так, а у меня тут есть такая думка, ведаеце, там каля Выборгу таксама ёсць гарады, але, напрыклад, фінскія і эстонскія. Так? І каб не купляць гараж на тэрыторыі России, можна наўпрост купіць гараж, тэлепартануцца і проста пераехаць, так? Калі будзе заказ нейкі. Калі будзе нейкі заказ у тыя мясціны, проста прыехаць туды. Адтуль ужо проста, ось як мы зараз у Олкілуота,
едзем. Тое самае зрабіць з Выбаргам і Сасновым Борам. Проста на цягачы праехацца, праляцець, разбіраць усе гэтыя пытальнікі, ці там фотазоны, якія там будуць, і на гэтым скончыць. Мне падаецца, гэта... Блядь, камера висела. Вось, мне падаецца, гэта нармалёвай думкай. Нармалёвай думкай, бо я яшчэ не ведаю. А ў Расіі я не хочу купіць прынцыпова. Ну, хаця прынцыпова, не прынцыпова, у такім усе роўна прыйдзецца купляць, таму што ёсць дасягненне з Success Women in Success, вот так яно называецца. Women in Success. Плаваючы ў поспеху. То бок, яно тычыцца таго, каб ва ўсіх гарадах, якія ў мяне ёсць, з усімі ДЛЦ і гэтак далей, там прысутнічаў. Ой, гэта не тое, прабачце, там магнат якісьці быў. Ці то магнат, ці то неяк так яно называлася гэтае дасягненне, якое патрабуе наяўнасці ва ўсіх гарадах гаража. Ну, то бок, дзе гэта даступна. То бок, пакрыць усю карту сваімі гаражамі, вось так, такое выказацца. Што гэта такое? Гэта полпілота. О, вітаю таксама. Дякую, у нас засталося ўсяго 2 гарады. О, а я хочу зараз праверыць, ці я праеду сквозь гэтыя вось крыжыкі. Не дае. Ну добра, буду ведаць. Так, што мы тут маем? Давайте мы паглядзім у перавозкі у полпілота. Мажліва, нешта будзе Ховала толькі. Ховала, слухайце, а Ховала акурат каля Выбарга. Поехали. Чаму не? Добра, мы пацягнем. Калі што, у меня цягач мой, ён пракачаны максімальна. То бок у ім няма нічога такога ад дэфолтнага цягача, прабачце. Вось, ён такі і цягне і цяжкія грузы, і цягне ўсё. І пры гэтым я вельмі люблю, каб на цягачах быў вялікі бак. Вялікі бак, каб не патрэбна было запраўляцца штотыдзень. Ну, не тыдзень, а штодзень, да? Бо я па сваёй глупасці некалі купіў цягач, у якім бак быў, там, не памятаю, 400 літраў ці колькі. І ў гэтым разе на той час, так, з гэтым бакам, вось кожная задача, якую я браў, я браў задач тады на максімальны кошт, калі не памыляюся. То бок толькі, ну, самыя дарагія замовы браў, так, за гэтыя заказы, каб атрымаць больш грошай і мець магчымасць пааткрываць гаражы. Ну, чым больш, тым лепш. І такім чынам... Добра. І такім чынам зарабляў грошы, то бок на самых дарагіх заказах. Вось. І кожны раз, калі едзеш там на 2000 кілометраў, на 1,5, трэба было супыняцца недзе там па дарозе. Добра, калі гэта супадала з тым, што табе трэба адпачыць, а калі не, то ты выбешвала. Так, дождж быў сёння ці учора, так, учора па гульневых мерках. А таму мы проста адвозім груз. Я спадзяюся, што дажджу больш не будзе. Бо з цяжкім грузам дажджы я один раз ездил и пошкодовал. Шкодовал так добро. Слухайте, ну природа прям родная, прям белорусская. Помою трошки поёй. Але ж, слухайте, тут живу в этой Польше, тут тое самое, калі пацаруеш по вуліцы, по лесе, усе вельмі люблю гуляць по лесе. Пацараваць, лепей так казаць, хадзіць пеша.
пацыраваць. Гэта мне вельмі падабаецца, і таму я вельмі люблю паркі. Вось, і ходзіш, дыхаеш усім гэтым водарам лясным. Прыемна, карацей. Як дома, як у хаце. Вось. Калі што, у мяне ў Беларусі застаўся дом Zbliż się do skrętu w lewo. на вёсцы. Вось, ад маіх продкаў. Ось, я па ім сумую нават больше па ўласнай кватэры сваёй, якую пабудаваў. Skręt w lewo. Трэба прапусціць. Ён мяне прапускае, паглядзіце. Дав, ты супер, Дав. А ты што? І ты прапускаеш. І ты прапускаеш, так? Все праехали. Усіх праехали, добра. Так, тут паляцець нам не патрэбіцца, тому што гэта небяспечна. Калі хто не ведае, з цяжкім грузам ты не палётаеш 120 на гадзіну, бо, па-першае, ты вось так не зможаш адманевраваць нармалёва. Ты уляціш, абавязкова куды-небудзь уляціш. А я яшчэ, слухайце, зараз звярну ўвагу, што іконка машыны, так, калі вось там пашкоджанні нейкія ці што глядзець, то яна ў новым выглядзе, яна такая больш інфарматыўная. То гэта з-за таго, што яна проста больш якасная стала, ці то па нейкай іншай прычыне, але выглядае Trzymaj się добра. prawej strony. Мне падабаецца. Добра. Порі, але мы не ў поры едзем. Мы не ў поры, мы трошкі у іншае место, ў Ковала. Z prawej strony, a następnie skręć w prawo. Ой, а ў мяне яшчэ засталося, прабачце, прыгарады напісана, але мы ўжо адведалі трэці горад. Так. Мяняем на 2 гарады. Добра, у нас усяго засталося 2 гарады. Паглядзіце толькі на гэта. Гэта ж супер. 2 гарады і мы атрымаем гэта дасягненне. Skręć w prawo. Право стариками. Падаецца мне, калі мы тут уже блізка да Расіі, тут больш будзе цягачэй гэтых расійскіх. Так. Ну, цяжкавата ехаць з такой цяжкасцю за плечмі. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Ну, калі што, Zjedź w prawo. вось каго цікавіць, ці сапраўды стала лепей гуляць з боку лежання графікі, сапраўды, на мой погляд, стала лепш гуляць. Вось цені зрабілі сваё, гэта факт. Згладжванне таксама зрабілася. Паглядзіце, якое згладжванне. Вось раней такога не было. Трошкі там нешта там блікае, уперадзе быў гэта плот, калі не памыляюся, так? Ну, гэта плот на мосту. Вот. І тут зараз бачна, што трошкі кепска так адбіваецца гэтай цені ад гэтага плоту, але ўсё ж такі з большасці гэта вельмі пазітыўна такія змены. Мне падабаецца вельмі. Мне падабаецца. Гэта стала сапраўды прыгожым. Трошкі ранейшае яно было такое старамоднае, так, гэтая графіка і так далей, а сёння яно выглядае вельмі так якасна. Канешне, яшчэ не хапае ўсё ж такі, вось, асабліва працы з светам, так, святлом, выпікаць за святлом. Вось, то бок не хапае на самих дрэвах больш якасных дэталяў, менавіта святло-цень, то есть гэтыя пераходы, бо на дрэвах гэта цяжка зрабіць. Так, і гэта, як бы мовіць, Prosto. не только цяжка, яшчэ і апрацаваць трэба неяк так да карца ці працэсара ўсё ж такі. Вось, але тут на зямлі, вось паглядзіце, зараз збожжа расце, там ніякіх ценяў не было. То бок, ну такое, вось гэтага не хапае трошачкі, вось гэтыя травы, хмызы, дрэвы, вось ценяў менавіта там не хапае па гэтых працах. Але тое, што было зроблена, гэта прям скок.
толькі ўперад, але ўвысь. Таксама. Прыгожа выглядае. Вот не хапае толькі ценю. Трошки больш ценю, каб было. Не ведаю, як там будзе з нагрузкай на кампутар, але калі зрабіць гэта асобнай такой опцыяй, будзе толькі лепш, вось праверыць. Я жалеза на працаздольнасць з такімі вось умовамі, ну, адносна. Калі так можна захаваць і для слабых кампутараў, яно працавала, гэта таксама будзе вельмі карысна, мне падаецца. Це такое аддзельная опцыя, каб выкарыстоўваць цені на максімум. Вось у мяне зараз стаіць усе цені на максімум і усе адбіткі, якія маюцца адлюстраванне, таксама выкручаны на максімум. Вось. Не имею нічога супраць, нішто супраць, каб была опцыя, якая вось яшчэ больш павялічвала колькасць ценяў, ну і так далей. Бо ўсё ж такі гэта моя справа, якія налады графікі выкарыстоўваць. Калі ў мяне будзе памоцы маленькі камп'ютар, так, кампутер, то я гэтай графікі просто не ўбачу і не буду яе ставіць. Але вось калі мне машина дазваляе мець тут, калі я не памыляюся, каля 200 ppс, вось, бо я нават ніякіх фрызаў не бачу зараз на сваім экране. По герцоўцу у мяне стаіць 144, калі што, то бок гэта значыць, што мінімум стаіць 150 ppс ён выдае, і гэта на максімальных наладах графіцы. Карацей. Вельмі якасная праца. Можа даслаць да іх ліст, што я хачу іх працаваць PM-ам. Можа і возьмуць, слухайце. Я буду да вас даносіць у такім разе апошнія навіны. Злівы рабіць. Мы выехалі на шашу, таму 85, і рукі на стол. Можна пакласці, спакойна трымацца. Тут яшчэ з'явілася такая опцыя, якая... Опцыя, господі, прабачце, вылецела з галавы. Карацей кажучы, гэта дапаможнік у курсавой устойлівасці. Вось калі ты едзеш па паласе, то бок гульня будзе спрабаваць сябе ўтрымаць у гэтай паласе. Я не ведаю, ці гэта залежыць ад таго, якім цягачом ты карыстаешся, так? Ці патрэбна там мець той, который падтрымлівае гэту опцыю, і так далей, не ведаю. Але ўсё ж такі я учора побачыў на глядзе гэта дапаўненне 1.50, то яна не вельмі так добра працуе, ну, але ўсё роўна. Спроба была добрая, як на мой погляд. Так, у нас наперадзе 200 километров, стомленасці у нас яшчэ ніякай няма, то мы спакойна даедзем. І калі не памыляюся, то я его ведаю, слухайце, у меня і часу не асабліва много, але можна паспрабаваць. Можна паспрабаваць, калі мы здадзім груз, просто на цягачы з'ездзіць Выборг і ў Сасновы Бор. Вот адным махам на максімальнай хуткасці. Вось. Правда, яшчэ можам купіць гараж, але можна гэта зрабіць трошки пазней. Не ведаю. Ну, давайте паглядзім. Паглядзім, колькі у мяне будзе часу заставацца, калі зараз приедзем у Ковала. Так. А потым уже з Ковала будзем вырашаць, ці мы будзем будаваць гараж і укамплектоўваць яго сталяваннем і кіроўцамі. Таксама, ці можа мы просто кінем усё і адразу поедзем на рэштках стомленасці у Расею, там, у Выборг, у Сасновы Бор і там пераначаваць такім разе. А завтра уже пачнем акурат такі стрым з таго, што пабудуем гараж. Вось. По прикладу сённяшняму, напэўна. Вось так неяк. Але затое ўжо выканаем задачу, якую выконвалі апошнія хіба стрымы 4-5. Калі не памыляюся, я забыўся, што ў мяне цяжкі груз. А ты добра, што затормозіў. Вось, і таму можна будзе нешта тут прыдумляць. Ось, мне яшчэ учора, калі што, мне яшчэ учора посетила такая думка,
датычна контенту на гэтым канале, што вось калі хто ведае, ёсць такі зэтнік, чалавек, які перакінуўся на бок ваенны. Так, расеец ці рашыст, по-моему. Вось, той, который зівуе сваю армію і гэтак далей. Так вось, гэтага стрымера я глядзеў яшчэ да вайны. Вось, ён, адпісаўся, конечно, гадаваў. Мне вельмі падабалася, які ён падае контент, тому што ён делаў упор на якасны гук. Гэта я таксама хочу добіцца з першых сваіх грошай заробленых на канале. Я таксама сабе зраблю паляпшэнне гуку, куплю ўсе гэтыя мікрафоны і прямпы і гэтак далей, каб мяне было чуваць больш якасна, ніж зараз. Вось, тым не меней, брат такі вось у такія гульні ён любіць гуляць. Яго вельмі вялікая аўдыторыя, я думаю, ведаеце, завуць яго Рэмпак і Рімпак, вось так па-расейску. Рімпак. Вось, але ён зэтнік, таму адбылося тое, што адбылося. І па ягоным прыкладзе можна рабіць контент не стрымоўскі, а відэа. То бок я па-за стрымом гуляю, делаю запіс на те самыя 2-4 гадзіны, як там атрымаецца. І потым усё гэта складаю ў монтаж. У мяне гэтая ідэя ўпала на думку у галаву, таму што у нас наступная задача, гэта, адна з задачаў, якую трэба будзе выконваць неяк. Гэта Pathfinder. Калі памятаеце, у гэтай задачы трэба выведаць усю тэрыторыю на 100%. Вось, і калі мы зараз адкрыем гэтыя два гарады, мы гэтым зоймемся на наступным стороны, бок мы на прыкладзе Бельгіі, Люксембургу і я ўжо запамятаў, Аўстрыі. Мы будзем разведваць і выведваць тэрыторыю і разумець, колькі нам там патрэбна выведаць тэрыторыю, каб атрымаць гэтае дасягненне. Ось, что такое? Что полиция за мной едет, что по камеру висят часто. Вось, хацей кажучы, вось і у такіх выпадках, калі будзе просто открывацца тэрыторыя і не будзе такіх ніякіх, ведаеце, актыўнасцей, як сёння, напрыклад, вось 2 гады адведалі, гэта добра. А вось калі стрым будзе просто прыходзіць актыўка, што мы ездзім па гэтых дарогах. Я не ведаю, каму гэта будзе цікава глядзець, тому што мне было, напрыклад, не цікава. А пакуль мяне аўдыторыі няма на канале, з якой я бы з вялікім задавальненнем паразмаўляў бы о чым-небудзь, я мяркаваў некаторыя праблемы, ці дапамог чым-небудзь, так, ці там саветам, ці нават грашыма чым-небудзь. Вось, калі вы заглядалі ў маю суполку, то вы ўжо пабачылі, што я гатовы вытрачаць з такого много грошай на рэальных людзей, не на раскрутку, так, рэкламную. Ці на накрутку гэтыя грошы. Мне лепей больш цікавей гэтыя грошы, там колькі атрымліваецца $400, перастаць на рэальных людзей. На рэальныя падарункі, каб пазнаёміцца, каб наладзіць добрыя стасункі паміж намі. Вось. Як заўсёды я запиздзеўся і забыўся, што хацеў сказаць. І да, такое бывае у мяне. Такім чынам нікому не будзе цікава глядзець, як я езджу па гэтых шэрых дарогах, толькі каб зрабіць іх жоўтымі і атрымаць гэтае дасягненне. Пагадзіцеся. Ці калі я, напрыклад, разбяруся з наладамі World of Trucks, так, каб атрымаць доступ да сусветнага контенту і вось паўдзельнічаць у гэтым івэнце, каб 220 мільёнаў тоннаў грузаў, так, у Швейцарыі. Вось. Гэта тоже таксама, прыбачце, гэта таксама не цікава, бо все, што ад мяне будзе патрабавацца, гэта ўзяць нейкі заказ у Швейцарыі, адвесці яго некуды, потым з гэтага некуды зноў у Швейцарыю, і гэтак далей, як найменей 10 разоў. Ведаеце, такое, без добрай размовы, без добрай тэмы, з гледачамі ці з кім іншым, гэта не цікава, на мой погляд. Калі я буду нават зараз сам для сябе вось гэта, што дзеецца зараз, я вось гэта маю на ўвазе, калі я сам буду размаўляць аб нечым такім цікавым,
ці не цікавым, то я не ведаю, ці вось шырокай аўдыторыі гэта будзе цікава потым праглядаць у запісы. А калі я гэта буду рабіць, напрыклад, па-за стрымом, а потым мантаваць, ну, гэта будзе іншая справа, як на мой погляд. Зусім іншая справа. Чаму так скора ўсё? Вось, карацей, такая думка мяне нават пасяціла, так? Каб рабіць доўгія відэа, там, па гадзіне, паўтары-дзве, просто з майго гульнявога працэсу, вось пакуль у мяне ёсць час, я б пагуляў, запіс зрабіў бы, потым змантаваў бы і выклаў бы гэта на гэтым канале. Калі што, калі вы глядзіце гэта ў запісе, калі ласка, дайце ведаць у каментары, ці гэта вам ідэя неяк зайдзе, вось, ці вы ўвогуле гэты момант неяк знайшлі. Вось. І было б вам цікава глядзець вось такое. На беларускай мове, конечно ж. Тут нават няма ніякага сумневу. Адзінае, што мяне можа адмовіць ад беларускамоўнага контенту, гэта праз вельмі доўгі час, ну, я нават не ведаю. Можа паўгады, можа год. Вось, я проста стамлюся піліць контент. Я, паколькі я разумею, што YouTube нават праз такі доўгі час можа і як гэта не тое, каб дапамагаць прадвігаць гэты контент, а нават перашкоды нейкія строіць, так? Вельмі спадзяюся, што я памыляюся, але ўсё ж такі мажліва гэта і так, а мажліва і не. Спадзяюся, што не. Вось, дык через паўгады год можа толькі каб набраць аўдыторыю, аб гэтым я ўжо казаў на адной стороны, каб людзям было цікава проста глядзець да тым, як я гуляю, проста чуць аб тым, што я кажу, і паралельна да гэтага ўсяго, паралельна з гэтым усім, вось уже там рабіць беларускамоўныя ролікі, вось аб тым кіно, вось аб тых жа гульнях, можа быць так. Але выкарыстоўваць расійскую мову толькі для таго, каб накруціць сабе гэтых падпісчыкаў, гэтыя агляды і так далей. Хто ведае, можа гэта і спрацуе. А можа і не. Я вельмі спадзяюся на тое, каб набралася гэтая 1000 гледачоў, гэтая 1000 падпісантаў, тых, хто таксама, як і я, балее душой, не фактычна, але душой, за сваю родную мову, за распаўсюд інфармацыі, за вынішчэнне гэтага безбеларускага асяроддзя, якое сёння існуе. Сапраўды сёння цяжка. Цяжка на беларускай мове знайсці контент, цяжка на беларускай мове знайсці якасны контент, той, які не выглядае нейкім такім вычварэнным. Вось, дзякуй Богу, у нас ёсць сярод беларусаў даволі шмат гумарыстаў, якія вельмі папулярныя што ў Расіі, што ва Ўкраіне, што ў Беларусі. Вось, яны маюць свае каналы і нават там выкладваюць нешта на беларускай мове. Гэта вельмі прыемна, з німі ўсімі, з усімі я іх контент, я, конечно ж, карыстаюся іх контентам. Вось, і мне гэта вельмі падабаецца. Але я хачу, каб не толькі гумарысты нашы дабіліся гэтай вядомасці, чаму лезе в этом было. Вось, гэтай вядомасці, але і ютуберы, каб вось, што другі беларус быў узроўню таго рымпака, так, каб яго было там 1-2 мільёна падпісчыкаў, і гэтыя 1-2 мільёна слухалі, як ён гуляе, як ён расказвае аб гульнях, аб розных праблемах, каб не было такога у а чаму не далі? Так, мы едзем зараз за Стырно, то бок разворот. Вы заўважылі, што ён спыніўся круціцца гэтае Стырно некаторы час? Так, мы бяром сюды Коўвала і глядзімце, ёсць заказ у Расіі. Фінляндыя, не. У Пітер ёсць за 11 000 евро.
И все. Питер у нас недалеко. Круга. Питер. І ми праз виборг можемо приїхати. Добре. Таким чином ми зараз поїдемо все ж таки у Питер і залетім у Виборг. Відпочити треба. Валера. Відпочити. А там, коли не помиляюсь, всього 6 годин було. Всього 6 годин. Так, трошки проблема. Зараз ми поїдемо, відберемо груз. Ми недзе відпочнемо. Може на межі, може недзе ще. Зараз, кстати, кажеш, поглядим. Зараз поглядим, може до Виборга доїдемо і там відпочнемо, хто його веде. У мене, коли що, залишилося полгодини максимум. То бок, коли у нас не отримається це все не зробити, то я просто недзе там на перепинку заховаю гульню и мы продолжим завтра. На завтра у меня планов ніяких немає, завтра 100% будуть сторони. Ось, можливо, тільки по ЕТС, тому що сьогодні горел так знатно. Ось, гуляю в ГТС і ЕТС і розумію, що я так нормально успокоюся. Після World of Tanks бомбило жудосно. Свідаєте? Палала яскрава срака так, що було видать у сусіднім домі, у сусідній хаті. А тут успокоюся і все нормально стало. А от порозмовляти захотілося. Бачите? Przygotuj się do skrętu w prawo. Так, тут направо. Не. А где? Вот. Боже, ну тут грунтовая дорога. Зараз будуть руки трестися. Хто не ведає, то я гуляю з геймпадом. Якісний такий. З двома моторчиками. І приємні. В руках трясеться. Дівчині це докладно подобається. Пробачте за жарти за 18. Ось, але, ну, і мені подобається, тому що обшивання такі, ух. Вау, поглядіть в шкло. Пробачте, у люстерка. Ви бачите, кольки пилу летить? Вау, такого не було. Супер. Просто виглядає охеренно. О, я навіть не думав, що це добавили. Пробачте, у відео це було. У відео було і там порівнювали у тіні. То хотіли б виглядає супер. Конечно, у житті це більше виглядає такое з'ява. Більше пилу летить, ніж зараз, але все одно це виглядає супер. Вау. Ну все, з'їхали, харе трестися. Уже руки отбили. Так, где мы тут? Jesteśmy na miejscu. Братья кажуть, що Євротрак симулятор підняв мені настрой. І я на этом вельми задоволений. Так що, можливо, що і завтра будемо таки у Євротрак симулятор гулять. Но мне не хочется, слухайте, зовсім не хочется знову горять. Бо я розумію, що сьогодні ми ніяк хутенько справилися з зоркими катами, так, і X5 познімали, а досюди тільки було мовчимо і потрібно. Ось, але все одно ось ті емоції, коли тобі кидають поплечники. Такое. Поехали. Зараз доїдемо до зони відпочинку, ну коли почервоніє, звісно. Може ми навіть 400 кілометрів. Ні, ми не здвижаємо. У нас не хватить сили. Придеться Skręć w prawo. якої на межі. Напевно, на межі прийдеться поспати. Там коли пам'ятаю, є зона відпочинку. Ось. То сьогодні, коротше кажучи, у World of Tanks палало так ярко. Бо кілька бойов було таких зовсім уже сюрреалістичних, бо
Przygotuj się поплечники, do наприклад, skrętu w усім составом, там 12 танков с 15 ехали на один фланг. prawo. Skręć w Конечно, prawo. у большасці выпадку яны яго тупо злівалі, аддавалі, тому што бачылі, што іх много высоўвались, подставлялись там под барабаны, фаши і гэтак далей, ну і, конечно, адляталі. Вот. А потом уже и наш фланг зміналі, і ўсё, што я мог настраляць, это там 1000, недзе 2000 урона, ну такое, конечно, себе было неприемная з'ява зусім. Палала яскрава. Так, это что, у меня музыка скончилась? Чекайте. Треба поглядеть. Так, вот тут, ага. Так, поцягнуть. Олег, это не то, не, чекай. Не то, что мне треба. Не, рок не хочу. Ведаете, не хочу. А тут у нас и что за музыка? Нехай будет. Пусть эта музыка сегодня поиграем. Jedź prosto. Так. Ой. Як заўсёды, уже скоро хутенько будзе. Ой, забыўся кое-што открыть. Что за дела? О, сейчас справа. Ось уже, да, уже наближаемся до 2 годин, починаю спинять. Я розумію, що мені потрібен інший стол, це кресло, але хочу купити це з прибитку від цього каналу. Так. Бачу впереди, что никого нема, можно ей лететь. Повинен спрацевать. И тут такой поворот небеспечный. Тихо. Ух! Мне подалось, или я пошел скрыть этих хамовцов? Я захамовал, и там таки был скрип. Пип! Подалось ці ні? Але треба буде ніяк особно це зробити. Тест. Може без музики, а з іншого боку, ну що? Так ці ні? Zjedź Какое z доброе roga. кольцо. Широкое такое. Звучное. Что у нас тут? Ну еще не, еще 5-10% постомленности упереди. Стамина есть. А мы уже на мяжи, ну. Мы уже на мяжи. Добре. Trzymaj się Тут prawej вперед. strony, a Классно, все następnie открылось. zjedź w prawo. Ну хотя мы первый раз тут мяжи пересекаем. Я навіть не подумал про это. Zjedź w prawo. Ну так навіть добре отрывается, если хотя мы не дорогу открываем. То Pathfinder нам это аккурат это и треба. Так, где нам тут ехать? С правого боку, звичайно, так, хорошо. Ага. А вот тут 3 переїзди, слухайте, як на польській межі. Білорусько-польській межі, маю на увазі. Там так само до холери пропускних пунктів.
спокойно так ехать. И поехали. Мне вельмі падобна на беларускую поиску, слухайце. Такія ж зялёныя плоты стаяць. Гэтыя бетонныя сцены. Ба, што гэта з савецкіх часоў яшчэ засталася. Гэтая сцена вельмі падобна на савецкую. Слухайце, уже больш за 30 год мінула. А гэта Савецкі Союз яшчэ аукаецца па ўсяму свеце нашаму. Украінскаму, беларускаму, прыбалтыйскаму, ну і гэтак далей. Дзяржава існавала там 70 гадоў, нашы тэрыторыі былі акупаваныя ёю. Не ведаю пра Украіну, але там хіба што заходняя Украіна была, так само, як і моя заходняя Беларусь. Акупавана толькі паўстагоддзя, так? Ну нават меней, слухайце, 41-го, а по 91-й 150 гадоў, паўстагоддзя. Парад атрымліваецца паўстагоддзя. І за гэтае паўстагоддзя столькі ўсяго ператварылася, што нават праз 30 год усё гэта яшчэ пераварваецца. Яшчэ не пазбыліся гэтага ўсяго. Жах. Такая ўсё ж такі жахлівая краіна. Trzymaj się prawej strony. Ці гэта памылка, ці я сапраўды бачу гледача на сваім страме новага. Калі гэта так прывітанне табе, і калі ты жывы чалавек, то дай аб гэтым неяк ведаць. Skręć w prawo. Канешне ж, можаш напісаць у чат, калі тебе не цяжка, якое-небудзь паведамленне. Я адзінае только хацеў прыгадаць, што памятай, што АБС-ка дзела робіць затрымку каля 20 секунд. То бок ты напішаш, а я гэта заўважу толькі праз 20 секунд. Давай сюды хутчэй, бо зараз уже адпачываць трэба ехаць. С улікам того, што ніхто не піша ў чат, то я так разумею, што гэта нейкая памылка на ютубе. Хтосьці зайшоў і выйшаў адразу. Ну, калі так, то мог бы і падпісацца ўжо. Ну, насамрэч, зайшоў, падпісаўся, выйшаў. Толькі такія ўмовы выхаду з гэтага канала. Не ведаю, як яшчэ замутаваць зараз. Ну, але можа пойдзе, можа спрацуе. І сапраўды падпішацца. Так, добра, мы заехалі ў гэту чорную Расею. Скоро ўжо трэба будзе шукаць нам зону, дзе падпачыць. Бо там засталося пару адсоткаў толькі. Так. Так, сюды, хутенька, вправо-влево, вправо-влево. А мяжа, слухайце, паміж Фінляндыяй і Расіяй нават лепшая за эстонскую. Ніякіх табе мостов, перашкодаў, каких-то адносна лишних шлагбаумаў. Все так оп-оп-оп, уже на месте. Оу, мы каля Выбаргу. Ён ужо справа тут. А як гэта? Чакай, як гэта? Так, трошки прызвычаецца трэба. Ось ён. Ну так ён, бляха, мы ж едзем да... Я дурань. Вось не ведаю, як яшчэ гэта сказаць, сапраўды я дурань. Ось тут у нас заправка, а адпачыць мы дзе можам. Ага, мы заедем, безумоўна, сюды. А тут нема нічога. Не, трэба ў Выбарзе начаваць.
У выбарзе трэба замешаваць, але дзе? Ну, давайте паспрабуем все ж таки тут, в такім разе. Сюди поставим. Jedź bezpiecznie. Вось, і паспрабуем все ж таки знайсці там. Вось тут было б добра адпачыць. На гэтай паліўнай станцыі. Але, тут нема, тут толькі паліва, паглядзіце на мапу. Там нету адзначкі, што гэта нейкая зона адпачынку, толькі паліва. Так, ну у выбразе мы зупынімся, так, бо мы не давязем, у нас ёсць 17 гадзін, добра. 17 гадзін, за якія мы адпачнем і давязем наш груз да Петербургу. Хаця у нас, ну, засталося 10 хвілінаў у мяне, плюс-мінус, ну, павінна хапіць, ну, 270 кіламетраў. Что такое себе, спадзяюся, там будзе шаша хуткасная, і мы можам ляцець 120 у такім разе. Все атрымаецца. І за 10 хвілінаў мы давязем, і выбах адведаем. Вось, ну і так далей. Так, мы ўжо чырвоныя. Мы ўжо чырвоныя. Хаця, ну, колькі тут яшчэ ехаць? Круг вырисовывается. Ой, себе. Ай-яй-яй-яй-яй. Там в лесу все ж таки 16 евро разбили. Trzymaj się prawej strony. Ага, мои вочки заплющиваются, але гэта не трэба рабіць, чуеш? Нам трэба доехать хутенько. Пусть баба кажет тебе ехать просто, едь, чуешь? Без усяляких там позіханняў, ці штось такое. Вочы трымай открытыми, не заплющивай. Летим, почакай, зараз доедем, отпочнешь. А с Питеру, я спадзяюся, у нас будзе ўжо некая там заказ, замова, там з'ездзіць у Сасновы Бор. Ну, у усялякім разе мы можам і не чакаць заказу нейкага, а можам просто сесці у цягач да з'ездзіць самім. Так, па правым баку ўсё увесь час. Калі што, трэба будзе развярнуцца і вярнуцца вось сюды, да гэтай кропкі. Я лічу, што там павінен быць гатэль. І ў гатэлі дакладна знойдзецца месца, нават з прычэпам. Не заплюшчвай вочы. Не трэба. Не спі. Тут з правага боку там вялікая паркоўка. Мы уже увечері приехали, слухайте. Вітаю, я вибах. Так, пакуль не забыўся, трэба адразу зрабіць адзнаку. У нас застаўся толькі один горад. Чуеш? Горад один. Один город застался. Продолжаем. Застался один город, и мы атрымаем наступное досягнение, уже 26-е. Уже 26-е. Эх, холера, я забылся открыть чат стрима. Зараз. Так, тут у нас... Что у нас тут? Тут у нас... чыгунка. Добра, чыгунка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Что это такое? Уже другі раз, калі я доезжаю до яе, яна подключаю своє червоне світло. Skręć w lewo. Так, а мне трэба ось сюди, в зону адпачынку.
Вось. Ой, добра, тут глядзіце, Ale якая tam прываблівая. Nieważne, znajdę nową trasę. Просто паркуйся, просто адпачывай. Добра. Так, пакуль мы там спім, зараз. Хвилинку. Хвилинку, вось. Вспомню. Я включил. І у мяне засталося, ну так, каля 10 хвилинаў. Як тут выехаць зараз? Вакол трэба. Сюдой. Что ты не крутишь баранку? Давай. Терног, это ж тебе не штык. Крути. Skręć w prawo. Нам треба улево. Добре. Ось виїхали нарешті. Нарешті. Так, ну, калі быць так шчырым, засталося 6 хвілінаў, 200 кіламетраў, ну, магчыма, што я даеду. Спадзяюся толькі на тое, што там будзе сапраўды добрая шаша, хуткасная, на якой можна будзе ляцець 120. І мы такім чынам давезем груз у Санкт-Петербурзе. Трэба нешта яшчэ папрацаваць над дыкцыяй. Вось, і Trzymaj się prawej strony. на сёння мы туды скончым. А на наступным заўтра, то бок на наступным стрыму мы пачнем з таго, што пабудуем гараж, знойдзем магчымасць адведаць Сасновы Бор, апошні горад, які маецца ў нас на мапе прыбалтыйскі, за які мы атрымаем нашае дасягненне Baltic Forest. Вось, і такім чынам зоймемся ўжо іншай справай. Вось, я вам прыгадаю, што ў мяне была такая справа, каб зведаць, ці патрэбна адкрываць усе кавалкі дарогі, усе нават самыя дробязныя, ці там развязках, ці там па закуточках. Вось, гэта мы зробім на прыкладзе Аўстрыі, а на прыкладзе Люксембургу мы зробім тое, каб даведацца, ці патрэбны для 100% выведкі мапы открывать усе базы, усе, як бы гэта мовіць, базы, дзе берецца груз, то бок усіх пастаўшчыкоў. Вось так. І мы гэта зробім на наступным стрыме ўжо. Я так разумею. Ну, калі дакладна пра Аўстрыю я не ўпэўнены, бо там, калі не памыляюся, 75%. 75% я маю на ўвазе адкрытай мапы, а вось па Люксембургу мы так гэта дакладна зробім, бо там 97. Там толькі невялікія кавалкі дарогі засталіся, і вось мы гэта высветлім вельмі хуценька. Ці павінны мы іх адкрываць, ці не. Вось, і гэта дасць нам інфармацыю аб тым, што нам трэба будзе зрабіць, каб атрымаць дасягненне Pathfinder. І, канешне, з такімі хлопцамі мы будзем доўга ехаць. Зараз там будзе яшчэ платны кавалак. Вось даехалі до гэтага платнага кавалка. Вось мы сюды. Гэта не пас, придется запыняцца. €3. Вось усё, увесь гэты кіпіш толькі заради €3. Ну такое сабе, ведаеце? Так, хлопец, не перашкаджай, я еду. Бай, ты страшный. Человек. Поджимается нек. И мне все равно направо. А następnie zjedź w prawo. Давай, едь, что ты зупыняешься, дубина? Zjedź w prawo. Карацей, не атрымалася у нас хутенька. Тут хоць і шаша ёсць хуткасна, але, як я разумею, расейцам самим начхаць. Trzymaj się prawej strony. Яны тут a поставили następnie блокпостов, skręć w prawo. каб ты не разгонялся нават. Дурница нейкая. Што яшчэ чакаць ад Расіі?
Ага, 60. Czemu nie 40? Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. I тут стоять, поглядите. Как вам? Skręć w lewo. Ну что, бо тут світлофор. Я не той рычаг натиснув. Долбежка. Так. 126 кілометрів. Бля, ну як гэта зжирає попросту в этот час. Ось такі ось кавалки дороги. Бесить. Не ведаю, як вас, а мене бесить. Ну, тени хоть приличные стали. Бачите, які тені від знаку? Вчора ще гэтага не было. Калі што. Дамба нейкая. Гэта фінская затока, так называется. Калі што, я быў у Петербурге, але не бачыў Балтыйскае мора. Лева, справа. Ну так, гэта фінская затока павінна быць. Як сонейка зараз добра падае на стырно, на панель, вось у параўнанні з тым, што было, гэта, канешне, выглядае значна лепш. Калі што, учора, напрыклад, нават, ой, ну вось адкуль гэтае гаўно тут стаіць. І добра, што не мент. Вось, учора яшчэ была там лесенка такая, ведаеце, як на сходах, ступенькі. Так, стрим уже идет 2 годины, так что самый час скончивать. 77 километров, 75. Так, там порт подмалёўваецца, лес якийсь. Вось не хапае того, как гэтага не было. Падмалёўка мапы вось такого кшталту, яна ж вельмі проста, яна не патрабуе сродкаў амаль ніякіх. Яна пачыналася трошки ранейше. Вось каб я выязджаў, гэта ўжо было відаць усё. Там жа трэба тут зрабіць такое падабенства на цені, там нават не патрэбна ніякіх тэкстураў, ці там вымалёўваць лісце, ці штосьці падобнае. А калі гэта небасхілы, то як там? Хмарачосы. Басхілы, боже, ну. Хмарачос, калі адмалёўваць, то не трэба там ніякіх адбіткаў рабіць і так далей. Просто нейкую цень там приляпіў, і ўсё. Навошта так это замарочніцца? Але ж я не распрацоўшчык, я не ведаю, там павінна быць не адное абмежаванне. Zjedź w prawo. Вось для гэтага. Але я б гэта зрабіў, слухайце, у бліжэйшы час. Бо было б уражанне сапраўды адкрытага такога бесшоўнага свету. Было б прыемна, значна прыемнейша, ніж сёння назіраць за тым, як з'яўляюцца дрэвы і дамы на гарызонце. Przygotuj się do skrętu w Так, lewo. колькі там засталося 20 километров, засталося праехаць. Мы уже будем на месцы, у меня уже час скончыўся. Skręć w lewo. З-за ўсяго гэтага гаўна на 10 хвілін болей кажу. Ой, нядобра гэта. Зараз. Трошки потерпіти треба. Ще максимум 10 хвилин. Ось.
Але мы нават, слухайце, мы нават уже адпачываць не пойдем, бо стомленасці не будзе, стаміны яшчэ даволі много. Бачыце, там справа на гэтай іконцы зусім трошачки сінім закрыта толькі, бо мы адпачывалі пасля мяжы у Уберзе. Гэта недалёка, таму у нас стаміны яшчэ много. І захаваем гульню у такім стане, і завтра стрым пачне з будоўлі гаража. Вось. І ўжо возьмем замаўленне, нейкае заказ на тое, каб адведаць Сасновы Бор. І ці на шляху па дарозе ў нашу кропку мэтавую кропку, ці спецыяльна возьмем проста на цягачы сваім з'ездзем, адмецімся ў Сасновым Бары і на гэтым з Расіі пакончым да тыя пары, пакуль не трэба будзе выконвацца напоўніцтва дасягнення Pathfinder. Паглядзіце на гэтыя плоты. Што гэта такое, господи? Як гэта сильно адрозніваецца ад Беларусі і Фінляндыі? Фу. А мы, калі што, у Петербурзе. Ну што, прыехалі, адчыняй брамы. Добра, отдали груз. Усё. Итак, на сённяшні дзень, чакайце, трэба зараз захаваць гульню. Спроба першая. Калі што, гэта сапраўды моя першая спроба гульні Warcraft Simulator. Вось, што я хочу зараз зрабіць? Я хочу зараз трошки даследаваць и показать, что у нас есть на пункт планов. Это значит, мы залезем у Steam. Так, я повинен з'явиться у вас зараз. И что мы будем робить? Вось, по балтам туристам у нас остался один город. Это Сосновый Бор, який знаходится у России. Далее мы будем выконывать Pathfinder. Pathfinder у нас знаходиться вось на діку. Зараз знайду його. Будем потроху його робити. 8. Discover 100% of the night. Але у мене є сумніви, що гэта треба робити на стримах. Тому, можливо, я буду робити записи не такі паскорені, що ми будемо закривати гэта країна по країні. Ось, тобто спочатку Люксембург, там потім Франція і так далі. Ось, до тієї пори, поки ми отримаємо бюджетне досягнення. А що тичиться наступних метод наших, таких коротких, які будуть тичитися гульні, тут яны ёсць. Бо у гэтым DLC, который я купил, Скандинавия, так, то мы, по-перше, майнера маем. Ось мы можем отведать 6 шахтов. По-другое, я памятаю, что там было нечто подобное яшчэ. Вось, глядзіце, вось гэта. Grand Tour, так? Вось нам засталося усяго 3 доставки. Тут гэта так само вельмі цікава, што з Эстоніі ў Расію. Вось мы зараз акурат такое выканалі, так? Не, мы з Фінляндыі ў Расію. Вось, а трэба з Літвы ў Латвію, Латвію, Эстонію, Эстонія, Раша, Фінляндія. Вось, то бок мы адсюль можем взять у Фінляндыю любое замоўленне і адвесці яго, і такім чынам можем сабе взять гэтае дасягненне. Вось акурат зараз гэта і запишу. Grand Tour. Цікава, што яны назвалі так само, як шоу тычна самаходаў, так, машин, з удзелам Кларксона. Далей. Транспорт, усё гэта не тое. Baltic DLC. Like a Farmer. Гэта у нас так само можа быць. Але тут аж на 16 ферм трэба адведаць. Ну, такое. Трошки складана. Гэта так само кандыдат на тое, каб яго рабіць у выглядзе відэа, а не ў выглядзе стрыма.
Вось. Далей. Beyond Baltic Sea. Industry Standard. Это таксама, як і фама. Industry Standard. Вось. І Exclave Transit. Kaliningrad to any other Russian city. Цікаво. From Kaliningrad to any other Russian city. Ну, нехай буде. Я, конечно, не фанат Рашки. Exclave. Транзит. Вось, ну, каб атрымаць усе 87, можна і пацярпець трошки. Black Sea, гэтага няма пакуль што, але ўсё гэта будзе дакладна. І бері. West Balkans таксама. West Balkans і West Balkans. Ну вось. То бок мы знайшлі ўсе гэтыя дасягненні 4, калі што, апроч Pathfinder. Таксама паралельна будзе выконваецца наша задача, таксама адна з асноўных. Гэта Swimming in Success, то бок мы ўжо блізка. Давайте зараз я адкрыю. Бачыце, трэба ж было вось так рабіць. Вы не бачыце. Вось. Адкрыю гэта і мы паглядзім з вами просто на мапу. Не на мапу, пробачце. Мы на гаражы. Так, 293 тысячи штодзённа. У нас прыбытак, у нас засталося каля 160, так? Вось. Патроху ідзем да гэтай мэты, можа праз тыдзень які-небудзь выканаем. Вось. Што тычыцца мапы па ўсіх гарадах, я маю на ўвазе вось мапу, калі у нас трэба будзе купіць усе гаражы, якія даступны зараз на мапе. Ну і гэта яшчэ патрывае даволі доўга часу, але таксама гэта такое тэхнічнае заданне. Вот мы калі зробім на стрымні, то выпадкова. Сапраўды гэта будзе вельмі выпадкова. Вось. І што яшчэ хацеў паказаць, гэта мапу, каб... Вось у нас зараз увесь свет адкрыты на 55,6. Вось. І як вам казаў, мы пачнем з Люксембурга выведваць, так, 91. Таксама ёсць у Аўстрыі, калі не памыляюся, дзе наша Аўстрыя, Данія, Швейцарыя, Швецыя, Чэхія, Францыя, Угоршчына, Польшча, Нямеччына, Люксембург, Норвегія, Данія, Ліства. Аўстрыя 68. Мне падавалася, што гэта не Аўстрыя. Норвегія, можліва, 74-78. Трэці, мы гэта яшчэ праверым. Чэхія 71%. Мы на гэтым яшчэ застановімся. Вось Люксембург. Можна паглядзець. Люксембург. У нас тут зусім мало засталося. Вось тут, бачыце? Вось у нас толькі трошечки тут застаць. І у нас застанецца вось гэтая зона, адпаведная за гараж. І вось гэтыя две зоны. Таксама нібыта гэта зоны дзеля нейкай кампаніі, і мы просто-напросто тут дазнаемся, ці патрэбна нам разведваць усе дарогі і ўсе базы. Вось калі тут у нас праверым усе дарогі, праедзем вось гэтай 3 кавалачкі, 1, 2 і 3, то ў такім разе мы даведаемся, ці патрэбна нам гэтая зона. Калі так, то, конечно, гэта будзе складана. Гэта будзе неверагодна, як складана. Бо масакра. Ну, крацей. На гэтым мы скончым на сёння. Дзякуй вам вялікі за ўвагу, дзякуй за вашы падабайкі ці каментары. Усё гэта будзе карысна, усё гэта паўплывае на распаўсюд майго контенту. Калі ласка, калі можаце, далучайцеся, падпісвайцеся, бо наразі. Бо сапраўды беларускамоўны контент развіваць вельмі цяжка з-за таго, што алгарытмы Ютуба яго неяк ігнаруюць, як я разумею. Вось, і мажліва, людзі ігнаруюць, хто яго ведае. Але мы будзем працаваць на пазнавальнасцю гэтага контента, працаваць буду ўсё ж такі над колькасцю гэтага контента, каб выцесніць
расійскамоўны контент для тых, хто яго не патрабуе, хто шукае беларускамоўны і украінамоўны. Каму як. Усё, на гэтым усё. Дзякую вам вялікі зноўку. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Разам мы, конечно ж, пераможам. Усім добрага дня і да пабачэння.